Надыходзіць пляжны сезон, і таму ўсё больш беларусаў пачынаюць пераймацца сваёй фізічнай формай. І пакуль Лукашенко раіць не жраць перад сном картошку з мясам, мы ў ток-шоу «План Б» высвятляем, чаму большасць нашых суайчыннікаў маюць лішнюю вагу, якія праблемы гэта за сабой цягне і як з гэтым змагацца. Паважанае гаспадарства, добрый вечар, меня зваць Дміцер Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Раскладывайте, правильно? Кому сколько. Запытайся у беларусаў, што адразу прыходзіць у галаву пры словаспалучэнні мяса з бульбаю. Напэўна, вось гэтая асацыяцыя. Ну зачем есть мясо с картошкой? Ну съесть ты селедку ее там с рыбой. Ну зачем ты на ночь вместе с этой бульбой жрешь мясо и ложишься спать? Как ты будешь спать, как ты проснешься утром? А цяпер увага, што есть сам Лукашенко. И бац, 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 брить, бац, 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 бац. Актыўны, спартовы, дбайны пра здароўе беларусаў не заўважыў, як сам трапіў у сярэдзіну сусветнага рэйтынгу атлусцення. Агулам у спісе 200 краінаў. У ім 101 месца занялі беларускія мужчыны. Беларускі з атлусценнем на 118 месцы. Маленькія беларусы на 115 радку. Гэтак беларускія мужчыны з атлусценнем складаюць 5-ю частку ад усіх беларускіх мужчынаў. Жанчыны трошки больш, 23%, а дзеці ледзь дацягваюць да 10%. Пусть пьют сок. А навукова-практычны цэнтр гігіены прыводзіць такія звесткі. За лішнюю вагу маюць 60% беларусаў, 25% ужо з атлусценнем. Ішэмія, інфаркты, інсульты, агульнае павелічэнне нагрузкі на арганізм, а далей адкладанне ў судзінах шкодных рэчываў, асабліва халестэрыну. Вось такія наступствы атлусцення, нават толькі некаторыя з іх. Пра нагрузку на суставы, асабліва калені, таксама варта памятаць. Пры такіх праблемах не заўважыш, як становіцца складана хадзіць, з'яўляецца дыхавіца, прыкладна гэтак. Мы очень часто обсуждаем вопросы безопасности нашего государства, особенно в воздушном пространстве. Або гэтак. Уважаемые делегаты, я думаю, что сказать в этой ситуации. Даже если не буду жить, я там тоже буду видеть, что происходит. Лепей, вядома, глядзеў бы цяпер у тым ліку, чым вымушаныя харчавацца беларусы, прадуктамі якой якасці. Мяса за завышаныя кошты, механічна апрацаваныя прадукты з касмічнай колькасцю солі і нітрытаў ды нітратаў. Паводле таго ж цэнтру гігіены, кожны беларус штодня спажывае 10 грамаў солі, пры норме 5. А найгоршае тое, што ліквідаваць наступствы такога вось харчавання з кожным годам складаней. Вымушаныя бегчы з краіны праз пераслед і наўпрост праз невялікія заробкі медыкі цяпер амаль дэфіцыт. Чэргі на аперацыі растуць, у краіне банальна не стае тэрапеўтаў. Як мінімум 26 медыкаў прызнаныя палізняволенымі. Краіну пакінулі тысячы адмыслоўцаў, больш за 6,5 тысяч дактароў у Беларусі цяпер проста бракуе. Ты не расстраивайся никогда. Будешь расстраиваться, то все. Ты усложняешь им работу. І гэтую надзвычай важную тэму сёння разам з намі будуць абмяркоўваць нашы госці. Журналістка, грамадская актывістка, вядучая праграмы «Трэба пагаварыць» на Белсаце Марыя Грыць. Добрый вечар. Добрый вечер. Джазовый музыка і фітнес-трэнер Павел Ракелян. Педыятарка Майя Церакулова. Фем-актывістка і трэнерка нямецкай мовы Жанна Кромер. І моя цудоўная свядучая Ольга Старостина. Добрый вечер. Павел, давайте адразу. Вось мы матэрыял толькі што паглядзелі. Як думаеце, чаму у Лукашэнкі не атрымліваецца схуднець? Мы бачым то, што ён вот апошнім часам так пагрузнеў, хаця ў яго і спорт, здаецца, і вот там даглядаюць за ягоным здароўем. Слухайте, ну, па-першае, Александр Лукашенко, ну, ўжо чалавек ва ўзросце. Нават гэта па-другое. А па-першае, ну, мы ж ведаем, што гэта чалавек, які знаходзіцца ва власці сваіх гэтай вось стэрэатыпаў, бязглуздзіцы і цемрашальства, і яго нішто не можа неяк прымусіць пераглядзець сваю кропку гледжання. Таму я не сумнеюся, што як ёсць мажлівасць,
ён можа рэальна лічыць, што вось бульба з мясам гэта вось не тое, а вось бульба з целядцом гэта зусім іншае. Таму я думаю, што гэтага дурня проста перавыхаваць немажліва. Ну плюс зразумела, што з кожным годам спорт сам па сабе не дадае табе там добрай фізічнай форме, ты больш такі паказушны. Таму ён усё горшай і горшай форме. Ну я спадзяюся, ну дарэчы, гэта ўжо як-небудзь прыйдзе да лагічнага выніку. Майя, скажите, калі ласка, а ці могуць быць такія праблемы вось звязаныя з нервовай сістэмай? Ну, умоўна кажучы, параноя ў чалавека. Я не ведаю, карацей, увогуле, як гэта адбіваецца менавіта на фізічным стане. А то мы вечна бачым, ну, вот відэа, яму там горш робіцца і гэтак далей. Гэта рэальна вось ад нейкіх там нервовых фактараў ці ад чагосьці яшчэ? Ну, стресс в какой-то мере сказывается, конечно, на гормональном статусе человека, если он хронический. В большей мере образ жизни, и вот образ жизни может зависеть от психического состояния. Вы об этом спросили, да? Насколько психическое состояние человека может сказываться на его физической форме? Может, опосредованно через образ жизни. Гаспадарства, пытанне да вас. Як вы себе адчуваеце? Ці падрыхтаваліся да лета? Калі аднавілі добрую фізічную форму, то падзяліцеся рэцэптам, а калі не, то чаму не атрымліваецца? Досыць важных спраў хапае, таму я, скажем так, працаваў над сваёй душой, а не телом. Вполне себе чувствую себя хорошо. Да, не так уж и тяжело это было просто себя в руки взять и представить, что это какая-то игра. То есть лишний раз не на лифте поехать пешком, пройти, выбрать более длинный маршрут, пока гуляешь по городу или идешь куда-то. Все очень просто. И питание правильное. Ну, что это значит правильное питание? Что нравится, кушай, но создавай легкий дефицит калорий. Все просто. По сабе я лічу так, што і не гатоў, і гатоў, таму што я нічога не раблю. Вось это тупа лянота. Але галоўнае гэта самадысцыпліна і, ну, і харчаванне, само сабой. Ну, як сказаць, не гатоў. Вось, насамрэч, это і так зразумела, потому што ёсць пэўныя рэчы, да, якія не даюць это зрабіць. Напэўна, сказаўся у тым ліку і канец 2020 года. Лапы губазіка, ад'езд з Беларусі, это было такім стрэсам. На, скажем так, паляпшэнне сітуацыі з целам і змякчэнне вось гэтага ўплыву стрэсавага, на жаль, не хапае часу, таму што ўвесь час працуеш, нешта робіш, і ты прыходзіш да дактароў, табе кажуць, што ну трэба штосьці рабіць, і как бы ёсць уже нейкія прызнакі, што ну трэба задумацца, і спрабуеш, і кідаеш, карацей кажучы, это кола, у якое попадаеш, і потом з якога выбрацца вельмі складана. Ну, я скажу такой шутливой фразой. Главное, что внутри, а не снаружи. Ну, дарэчы, якщо ви дазволіце, я уклінюся, вось пытанне не зусім правільнае. Ці падрыхтаваліся вы да лета? Яно таксама, яно наша рэгіянальнае, і зноў падрыхтавацца да пляжу, каб нешта камусьці паказаць. Вось я такі прыгожы там ці прыгожая. Рыхтавацца трэба, ну, калі ўжо рыхтуеш усё жыццё, і, па-першае, ну, каб быць, ну, там, здаровенькім ды шчаслівенькім. Таму, зноў, прызываю да лета нікога не рыхтавацца. Про гэта мы яшчэ пагаворым. Просто... Тады ўвогуле атрымліваецца, што не трэба будзе рыхтавацца, і ніхто нічога не будзе рабіць. А так вот нагода да лета падрыхтавацца. Ведаеце, што не трэба. Гэта тое ж самае, як і набыць айфон, каб усім паказаць. Крэдыты пасля за яго там 20 гадоў распочваюцца. Гэта насамрэч вельмі кепска рыхтавацца сезонамі, як прафесійны спартоўца. Там да зімы набраць, да лета схуднець, там да фотасесіі падсушыцца. Гэта ўсё рэчы аднога парадку. Гэта проста скарачае жыццё. Дзяўчаты, як вы скарачаеце жыццё, рыхтуецеся да лета? Я маю біялагічную адукацыю, і, як вы кажаце, я рыхтуюся ўсё жыццё. Да таго самага лета. Не да таго самага лета. Я бачыла, як людзям, якія не сачылі за сваім здароўем, не толькі за фігурай, але менавіта за здароўем, як яны пасля сабе адчуваюць. І таму, калі мне было яшчэ год так 12, я прыняла для сябе такое рашэнне, што салодкія рэчы я імі не злоўжываю. Бульба з мясам, неважна, салата, неважна, але цукеркі, канфеты, шакаладкі, гэта ўсё на мінімум. У мяне дома гэта не ляжыць, таму што я гэта не набываю. І я ведаю, што гэта адна з тых рэчаў, якія сапраўды
з'яўляюцца праблемай. Цукар, углеводы складаныя, такая самая праблема, як і соль, таму што вельмі цяжка з'есці одну цукерку, 2 ці 3. Людзі звычайна, калі ўжо бяруць, то бяруць шмат, і гэта скрыначка з цукерачкамі, яна за адзін вечар яна вельмі хуценька скончваецца. І таму, калі я пабачыла такую тэндэнцыю яшчэ ў дзяцінстве, гэта было даволі такі даўно, я для сябе вырашыла, што для мяне цукеркі не так варты, як маё здароўе. Я заўважу, што лёгкія углеводы дрэнна. Это па-першае. Па-другое, тут у замежжы тут цудоўныя рэчы адбываюцца, павышаецца самакантроль, і гэта я па сабе магу назіраць. І простыя адмовы ад цукру, ад хлеба, ад напояў спиртных, ад паліва, так, не паліць. І лазня, фітнес, трэнажорны зал цалкам дапамагаць. Вось я 2 месяцы таму важыў 100 амаль. А сёння быў, дарэчы, у лекара, прайшло 2 месяцы 93. То бок ніякіх спецыяльных дыет не было. Ад усяго адмовіліся, але дыет ніякіх. Ніякіх дыет. Так, ну навогул самакантроль вельмі дапамагаюць, і ўсё цудоўна. І падтрымаю Паўла, не трэба там рыхтавацца да лета. Это як пачаць з панядзелка. Ніколі ты не пачнеш, і там ты не знойдзеш ніводнага чалавека, які мэтанакіравана рыхтаваўся да лета, і каб у яго быў адпаведны стан. Няма такога. То бок гэта самакантроль, і кожны дзень займацца сабой, і цудоўна ўсё. Вось такі просты рэцэпт. У носьбіта ідэальнай фігуры яшчэ запытаемся. Як? Ну, у мяне не ідэальная фігура, я б так сказала. Я з дзяцінства, як толькі сябе пачала так усведамляць, я не то, каб змагаюся, а не люблю сваё цела, калі яно пухлае, калі ў мяне ёсць лішняя вага. І за сваё жыццё ўжо шмат чаго перабрала, і ўжо было столькі летаў, да которых я рыхтавалася і факапіла гэтую падрыхтоўку, і ўсё адно сустракала там наступнае лета з 7-10 лішнімі кілаграмамі. Асабліва пасля нараджэння дзяцей гэта стала актуальна. І я кідалася ў тыя рэцэпты, которые прапаноўвала грамадства. І спорт, і дыеты, і ўсё, што заўгодна. І вось наступае маё 39-е лето, і я адваліла ад сябе, і я не рыхтуюся да яго. Не сказаць, каб я сустракала яго ў такім стане свайго цела, который б мяне супер задавальняў. Заўсёды ёсць куды імкнуцца. Але я заўважыла, што як толькі ты ад сябе адвальваеш і перастаеш калупаць сябе і грызці з-за таго, што ты нейкі там не ідэальны, то жыць становіцца нашмат лягчэй і прасцей. Знікае гэты вось стрэсавы фактар, нелюбоў да сябе. І ты не прыбегаеш да ежы, як да сродка самасупакаення, нейкага там, нейкай асалоды, нейкага задавальнення. Таму што калі не піць, не паліць, то навошта тады жыць? Пастаянна псіхаваць, бо жыццё яно не пазбаўляецца, жыццё яно не ідэальнае, ты заўсёды дзе-небудзь псіханеш. То якія яшчэ сродкі застаюцца для таго, каб падтрымліваць сябе ў нармальным, як у нармальным, у прымальным, прыемным фізічным стане. Бо самае галоўнае, гэта ж добра сябе адчуваць, каб суставы не балелі, каб можна было падымацца на той 3-5 паверх без гэтай адышкі. Што я раблю? Тэорыя добрая, але на практыцы канкрэтна. Я галадаю 2 разы на месяц. Гэта называецца экадашы. І вось у мяне такое акно 36 гадзін, калі я нічога не ем. Я стараюся хадзіць пешшу і стараюся сачыць за тым, каб ядзенне было здаровым. І гэта лепш уплывае на самаадчуванне. З Тетяною досить давно знайомая. І якщо сказати, що Тетяна, ось я довідався на свою, не любить, як виглядає, але я знайшов плюс 10 кіло виглядала вельми привабно, що зараз вельми привабно. Я маю на увазі, що, ось докладно себе жерці, ось ви цілком праві, да, за лишній кілограм, ті плюс, ті мінус, це просто, звісно. Так лепей жерці картошку з м'ясом, чим себе. Причому можна жерці і картошку з м'ясом, да, і бігати во всьому це.
зараз давайте паглядзім, ці нашы гледачы падрыхтаваліся да пляжнага сезону, мы іх таксама запыталіся аб гэтым. І вынікі атрымаліся ў нас вось такія. Бачна, што вялікая частка людзей все ж таки намагаецца штосьці рабіць. Ну, можа быць, не непасрэдна да пляжнага сезону, ну, але ў любым выпадку. І, канешне, вот радуе, што, ну, калі паводле статыстыкі 25% беларусаў заплусценні, вось 25%, іншыя 25% у выдатнай форме. Так што, ну, штосьці, баланс ёсць нейкі, вось так гэта назовем. Слухайце, Жанна, у мяне пытанне да вас. Вось у Германии, паводле статыстыкі, раз мы пра яе ўжо загаварылі, 53% людзей з лішняй вагой. То бок менш, чым у Беларусі. І тут, ведаеце, просто вот параўнанне такое, ну, вот што тады гэтыя немцы робяць па-іншаму, увогуле, чаму такое адрозненне? Можа быць, стаўленне просто тое самае іншае, маўляў, ніхто там ні ад кога нічога не патрабуе, ці харчаванне нейкае іншае, як увогуле это выглядае? Ну, я думаю, Нямецчына больш багатая краіна, людзі тут не эканомяць на ежы, то бок это не праблема выбіраць, што ты будзеш есць на вячэру, бо ты можаш сабе дазволіць нават, ну, не ведаю, нават калі ты самы небагаты чалавек, калі ты атрымліваеш, напрыклад, сацыяльную дапамогу, ці ты не ведаю, пенсіянер. Ты все равно можешь себе дозволить добрую гародніну, садавіну, рыбу. То бок, па-першае, харчаванне, па-другое, медыцына. Яна добрая. Ёсць свае недахопы, але збольшага яна добрая. Ну, калі моя мама ў Беларусі чуе недзе ў навінах, што вось немцы пачалі эканоміць. Ну, нейкая статыстыка, што вось там, типа, подняліся цены на ежу. Для яе, як для чалавека ў Беларусі, гэта значыць, эканоміць на ежы, это значыць, я не ведаю, больш не купляць мяса, ці купляць менш мяса, да? Ці не дазволіць сабе там нейкую мандарынку. У Нямецчыне гэта значыць адно. Людзі, можа, меней ходзяць у рэстарацыю. Яны ўсё роўна ядуць і тую мандарынку, і тую рыбу. Это іншы ўзровень жыцця проста ў сярэднім. Я думаю, гэта і іншы ўзровень стрэса. Наколькі я магу параўноўваць, таксама у сярэднім проста менш у жыцці стрэса. Ну, калі больш наладжаны ў краіне ўсе працэсы, калі ты, як бы там мовіць, ну, у дыктатуры все-таки людзі не адчуваюць себе настолькі спакойнымі і думаю, што іх больш картызолу, з гэтага ўсё і расце таксама. Марыя, але тут вось яшчэ якая загагуліна, раз мы ўзгадалі пра менавіта дабрабыт краін, да, пра тое вось багацце, якое яны маюць узровень жыцця, то тут якраз вось гэта ўжо ўзнікае гістарычная супярэчнасць, так бы мовіць, да, што краіны ўжо больш багатыя, з большым доступам, все ж такі не атлусціваюць, а наадварот уже, да, прыходзяць да нейкага парадку. І, можа быць, тут на гэта ўплыў маюць таксама нашы беларускія харчовыя звычкі. Ну, спачатку я бы хацела заўважыць, што мы ўвесь час блытаем, як нас бачаць, так? Вось як Таня, напрыклад, казала, што мне там падабаецца, не падабаецца, як выглядае маё цела. То бок знешняе ўяўленне і рэакцыю людзей на твою знешнасць і здароўе. А это две вельмі розныя рэчы. То бок я магу па сабе сказаць. Таксама вось за 2 гады нашай праграмы псіхалагічнай я адзначыла, што як толькі людзі перастаюць есці сябе, у іх значна менш з'яўляецца нагоды заедаць стрэс, там запіваць яго нейкім іншым чынам. Звычайна это вельмі нездаровыя звычкі. Сябе неяк вось там трымаць, напрыклад, у тонусе ці яшчэ штосьці. Менавіта калі яны перастаюць за сябе чагосьці патрабаваць звышнатуральнага. То бок там адпавядаць чамусьці, альбо там некаму ідэалу, альбо што скажуць, альбо яшчэ штосьці. Вось это. Это вельмі вялікая такая, вельмі вялікі цяжар, які людзі цягнуць з сабой, і вось той же самы картызол, ён льецца прямо нам на бакі з гэтага. Это адна гісторыя. А другая, калі ты сябе прымаеш такім, які ты есть, гэта не гаворыць пра тое, што няма, напрыклад, нейкіх нараканняў. Гэта гаворыць пра тое, што, ну, вось
ты такі чалавек. За 2 гады вось маёй перадачы мне чаго толькі не прилетала, што мне непрыгожыя калені, і што я там занадта вялікая для камеры, там, ну, карацей, все на свеце. Але ну, для мяне вельмі істотна, каб маё цела выконвала пэўныя функцыі. Напрыклад, калі пачалася вайна ва ўкраіне, я 2-гадовае дзіцё на руках несла 20 кіламетраў. Это ідэальнае цела для чалавека, якая жыве ў цяперашніх умовах. І ўсё, як толькі я ад сябе адчапілася, это значна палепшыла мой увогуле стан і псіхалагічны, і фізічны. То бок, хай сабе ў мяне ёсць пэўныя кілаграмы, да якіх у мяне ёсць пытанні, але я перастала себе есці. То бок я сачу за сваім здароўем, я сачу за тым, што я ем, колькі я рухаюся, але я вот так выглядаю. Мяне это задавальняе. Наконт нашых традыцый. Тут таксама ёсць розныя акалічнасці. Калі гаворыш пра беларускую кухню, напрыклад, то ёсць ну, такая сялянская кухня, і яна вось вельмі пасуе да нашай тэмы, таму што там шмат постных страваў. І мяса гэта была не штодзённая страва, а хутчэй на нейкія святы, на нейкія выбітныя дні. А больш такая, ну там насамрэч можна шмат чаго паглядзець, калі намагаешся урэгуляваць сваё харчаванне. А ёсць яшчэ і ежа, напрыклад, такая вельможных людзей. Калі паглядзець на партрэты Радзівілу, там мала хто цалкам влазіць в партрэт, таму трэба глядзець таксама, пра якую ежу мы гаворым. Майя, а вам не здаецца, што гэта таксама пытанне вызначэння гэтай статыстыкі і вымярэння, да, вось гэтай колькасці людзей з лішняй вагой? Я што маю на ўвазе? Бо проста цяпер, мне здаецца, мы першае пакаленне увогуле еўрапейцаў, якое мае доступ да нармальнага харчавання. Бо людзі рэальна за апошнія 100 гадоў яны і выраслі на 20 сантыметраў. У нас і сярэдні рост вышэйшы зрабіўся, і вага, адпаведна, вышэй зрабілася. Можа быць, проста гэта такое пытанне вот, ну, адаптацыі да гэтых умоваў і таксама да умоваў, я не ведаю, штодзённага жыцця. Вы считаете, что акселерация, то, что люди стали крупнее, это вопрос какой-то адаптации к каким-то новым условиям? Ну, едва ли условия тоже стали более комфортные, да? Пищи стало больше, люди стали крупнее, но это не значит, что раньше пища была какая-то ненормальная, нездоровая. В принципе, здоровье – это вопрос, вот Марейка Гриц правильно отметила, функционирование. И если организм человека функционирует полноценно и имеет максимально, возможно, ожидаемую продолжительность жизни, какое-то небольшое количество рисков, то его, ну, то пусть питается так, как ему это нравится, да? Функционирование, вот что оценивает медицина, да? Варта прыгадаць, што, ну, напрыклад, в Злучаных Штатах таксама вось лічылі, нібыта варта змагацца з атлусценнем людзей, таму што вялікая нагрузка на сістэму аховы здароўя, маўляў, эканамічна невыгадна. Наколькі вось з вашага пункту гледжання як прафесіянала, да, як спецыяліста, гэта рэальна выглядае праблемай? Но ожирение – это, безусловно, проблема здравоохранения. Статистически люди с излишней массой тела, они, ну, имеют риски возникновения заболеваний, гораздо чаще болеют. Точно такая же проблема здравоохранения курения. Еще раньше инфекции были большой проблемой здравоохранения, но вот сейчас они решены. То есть проблемы здравоохранения меняются. Сейчас наибольшие деньги тратятся на одно, раньше на другое, потом будет на что-то еще. Ожирение – это следствие образа жизни, поведения в огромной мере, да. Но если мы там… Большое количество вещей связано с образом жизни и поведением. Не только физиологических, психологических, во многом тоже. Не знаю, как-то сильно я уж так бы не стала переживать именно из-за ожирения. Выберите любой другой вопрос здравоохранения, там будет все точно так же ужасно. Что теперь? Жанна, глядзіце, мы тут заговорили про гэтае прыняццё сябе і все вось падобныя рэчы. Давайте радыкалізуем. Вам не здаецца, што часам гэта проста пра ляноту і неахвоту штосьці рабіць, што, маўляў, ну, ай, блин, і так нармальна, хай мяне любяць такім, як я ёсць, не буду ні халеры рабіць, палежу на канапе. Сапраўды, гэта тое, як сабе ўяўляюць большасць людзей, нешта, калі чуюць слова бодзіпазітыў, да?
что на самом деле, на самой справе это люди просто лянуюцца. Тое, што яны ад цябе адчапіліся, это значыць, яны не хочуць прыкладаць намаганні, каб, не ведаю, падабацца грамадству. Лянівыя і пазітыўныя. І ўсё гэта насамрэч не пазітыўна, насамрэч ім проста лянота, то бок яны сябе не любяць, нічого добрага там няма, проста вось не хочуць і ўсё, і кажуць адчапіцеся. Я б хацела сказаць, што бодзіпазітыў насамрэч не пра гэта. Гэта трэба зразумець. Калі мы гаворым пра бодзіпазітыў, мы павінны не пра прыгажосць казаць, не пра падабенства, не падабенства, а працэс упадабання грамадствам, а пра тое, што гэта насамрэч змаганне з бодзішэймінгам. Таксама добры выраз. Што такое бодзішэймінг? Гэта не пра прыгажосць. Гэта не пра падабацца сабе ці падабацца некаму. Гэта пра дыскрымінацыю. То бок толсты наварота ў дзяцінстве гэта вот все з гэтай жа рубрыкі. Не ведаю, але дыскрымінацыя гэта не проста нехта некаму не падабаецца. Дыскрымінацыя гэта сістэмная з'ява. Калі статыстыка паказвае, што у прафесійца тоўстага і прафесійца худога, ва ўсім астатнім яны аднолькавыя, у тоўстага меней шансаў знайсці добрую працу, што яго прымуць. У яго меней шансаў на добрую аплату. Проста таму, што людзі глядзяць на якасці, якія часта нават ніяк не ўплываюць на яго працу. Да? Проста таму, што яго дыскрымінуюць. Калі тоўсты чалавек прыходзіць да лекара, вельмі часта, на жаль, і гэта паказнік дрэнных лекараў, дрэннай медыцыны, дрэннага стану медыцыны, неважна, з чым чалавек прыходзіць, у яго, не ведаю, там топор у вока трапіў, яму кажуць, вам трэба пахудзець. Спрасіце любого толстуна, вам раскажуць сотні такіх гісторый, дзе сапраўды вага ні на што не ўплывае, або людзі прыходзяць, я ведаю выпадкі, прыходзяць з адным і тым жа захворваннем, ляжаць у адной і той жа палаце з аднымі і тымі ж паказнікамі, толькі ў адной дзяўчынкі там 45 кіляў, а ў іншай жанчыны 80. І абедзвюм кажуць, то, якая худенькая, ёй кажуць набраць вагу, а то, якая пухленькая, кажуць, гэта з-за таго, што ў вас занадта шмат вагі. То бок, і часта людзьмі проста не займаюцца, гэта таксама праява дыскрымінацыі. Ну, і усялякая драбяза, тыпу, не ведаю, калі не прадумваюць месцы для толстых людзей в самалётах, ці мэбля, якая не разлічана на ці нават гінекалагічнае крэсла, напрыклад, ці ложкі ў лякарнях, якія не разлічаны на людзей больш за нейкую вагу. Ці МРТ не можна сабе знайсці, калі ты больш за 140 кіляў, табе будзе вельмі цяжка знайсці МРТ-апарат у горадзе. І гэтак далей. Это пры тым, што сапраўды такіх людзей вельмі шмат. То бок, яны могуць грамадству падабацца ці не падабацца, але яны частка грамадства, але іх правы, іх інтарэсы не ўлічваюцца вельмі часта. І бодзіпазітыў пра гэта. Гэта не пра любоў да сябе ці да некага іншага, гэта пра дыскрымінацыю або недыскрымінацыю. Это пра тое, што незалежна ад таго, як чалавек выглядае, што ў яго з целам, это, дарэчы, не толькі пра вагу, а і пра пігментацыю, я не ведаю, пра нейкія праявы іншыя. Там вельмі худенькі чалавек без мускулаў ці там без прыгожых жаночых нейкіх там формаў дзяўчына. Гэта таксама бодзіпазітыў, калі ад чалавека адчэпяцца, не будуць прывязваць нічога іншага да знешнасці, ні яго прафесійны ўзровень, ні нейкае чаканне ад яго, як ад грамадзяніна, калі яму таксама будуць ствараць камфортныя ўмовы, як і ўсім іншым, на роўнасць. Ведаеце, што як можна... Мне здаецца, проста нашы лекары, яны так любяць шэйміць за што заўгодна. Я згадваю гісторыю, як я прыйшоў, я тут был там яшчэ маладым хлопцам, я ўжо там адкачаўся, але там шмат часу праводзіш там проста у актыўнасці, я яшчэ выглядаў вускі, здаровікі, яшчэ пацягнуты. І нейкі прафтэхагляд прыйшоў. Я не памятаю, ці то в вучэльні была, ці то ў вузе. І я прыходзіш там да акуліста, кажеш, ну як што у вас?
ага, ну у вас зрок седая. А вы качаетесь? Я кажу, ну да. Ну вот это вот не зв'язано. Наступного там приходишь до хирурга, каже, а вы качаетесь? Я кажу, ну да. Ну вот у вас сколиоз. Я, ну ладно. И я, коли уже пришел до стоматолога, я сказал, а вы качаетесь? Думаю, а это як зв'язано уже. А давайте-ка зараз поглядзім, як на працягу ўсёй гісторыі людзі спрабавалі дайсці да ідэальнага цела, чаго толькі не спрабавалі і што ў іх атрымлівалася. У старажытнасці такіх праблемаў не было. Ежу людзі здабывалі самыя, што сабраў, што забіў, тое з'еў. Бонусам яшчэ і апрануўся. Упершыню дыеталогія як кірунак медыцыны згадваецца пры Гіпакраце. Потым гэта развіваў лекар Авіцэнна. Дыету ўжывалі паводле прынцыпу ежа як лекі, не інакш. Першую менавіта дыетаю некаторыя адмыслоўцы лічаць спробу схуднець Вільгельма Заваёўніка ў 11 стагоддзі. Што праўда, харчаванне гэта не зусім датычыць, ён проста стаў ужываць больш алкаголю. Дзікімі і дзіўнымі рэцэптамі запомніліся дамы сярэднявечча. Гэта венская імператрыца Элізабет Баварская. Каб мець талію чамусьці менавіта 48 сантыметраў, яна ўжывала сок з няшчасных качак. Для гэтага нават мела адмысловую выціскалку. З незвычайнымі напоямі ў сярэднявеччы ўвогуле ўсё было окей. Нейкі час было вельмі папулярна дабаўляць у вадкасць часткі цела ў мёртвых жывёлінаў. Такое можна піць хіба толькі пры ковідзе, калі ні мані пахаў, ні смакаў. Гэтай трасцы тады, вядома, не было, таму ваніты і іншыя радасці. Некаторыя асабліва разумныя закідваліся нейкім супакойвальным зеллем настолькі, каб праспаць некалькі дзён. Логіка простая. Калі спіш, не ясі. Колькі людзей пасля гэтага ўвогуле прачнуліся, статыстыка маўчыць. У сярэднявеччы глыталі нават жывых рыбаў, маўляў, рыбка плывучы па страўніку паядае ўсё навокал. Трэба значыць, што гэтак сапраўды худнелі толькі ад паразітаў, якія жылі ў той самай рыбіне. Далей ужо запрацаваў прагрэс. Брытанец Уільям Бантынг запомніўся як папулярызатар нізкавугляводнай дыеты. У 1863 годзе ён напісаў цэлы трактат пра тое, як лікаваць атлусценне з дапамогаю дыеты. Ён падрабязна апісаў, якімі шкоднымі могуць быць макарона і бульба. Пасля гэтага еўрапейцы, знаёмыя з працамі Бантынга, пачалі ўжываць менш цукру і крухмалу. У 1890 годзе хімік Уілбур Этуотер здзяйсняе рэвалюцыю, падзяляе ежу на бялкі, тлушчы і вугляводы. А што яшчэ важна, падлічвае каларыйнасць. У канцы 19 стагоддзя ўжо з'яўляецца першая рэклама прэпаратаў для зніжэння вагі. Далей прагрэсу, так бы мовіць, не спыніць. Воцатавыя і бананавыя дыеты, сыраедзенне, паслабляльны сродак як спосаб схуднець, ужыванне больш тлустага мяса, што толькі не спрабуе чалавецтва ў пагоні за фігураю мары. Сапраўдны дыетны бум перажываюцца ў 1990-е. Па подыума ходзяць празрыстыя мадэлі, знакаміты параметр 90-60-90. Ужо пазней, праўда, вылезе на паверхню шмат наркотыкаў, недасыпання, алкаголю і транквілізатараў. У прэсе ж усё падаецца як цудатворныя прэпараты. На постсавецкую прастору гэта прыходзіць трошкі пазней. Гарбаты для пахудзення, гербалайф і БАДы. Падавалася б, столькі ўсяго прааналізавана і напісана на гэты конт. Але як і тады, гэтак і цяпер людзі гатовыя плаціць нерэальныя грошы за азэмпікі, рэдуксіны ды іншыя. Такія прэпараты даюць пачуццё насычэння. Казка канчаецца з прыёмам апошняй таблеткі. Усё вяртаецца на пачатку часоў. Не трэба лавіць ежу ўласнымі рукамі, але больш рухацца і важліва чытаць склад таго, што трапляе на стол, самы просты і паспяховы шлях да запаветнай вагі. Майя, дык як тады з пункту гледжання медыцыны, здароўя браць патрэбны табе спосаб пахудзення? Ну, я вот посмотрела ваш ролик, и у меня впечатление, что люди гораздо больше вредят своему здоровью, пытаясь похудеть, чем имея ожирение. Ну, в зависимости, конечно, от того, насколько выражено желание похудеть, да? Ну, насколько много лишнего веса у человека. Какой выбрать путь для похудения? Ну, надо меньше потреблять калорий, чем ты их тратишь. Довольно простой. Другое дело, что у всех разные организмы, разные риски, разные хронические заболевания, разные генетически наследуемые факторы, разный метаболизм, разная критическая масса тела.
в зависимости от образа жизни, от мышечной массы. То есть сказать как-то общий совет, врачи постоянно повторяют одно и то же, вот банальнейшую вещь, индивидуально, тут надо консультировать индивидуально, подбирать способы коррекции веса, вот просто с каждым человеком отдельно. А вось уласна пахудзенне пры дапамозе гэтых разнастайных таблетак, да, вось што зараз асабліва папулярны вось гэты аземпік, які то тут, то там і каштуе шалёных грошаў. Гэта ўвогуле наколькі добра і наколькі ў гэтым карысці, а колькі, скажем так, можа быць пасля пабочных эфектаў і наадварот пагаршэння сітуацыі? Любое медицинское средство, эффективное медицинское средство, имеет также побочные эффекты. И при назначении любого лечения врач ориентируется на соотношение риска и пользы. Если большого вреда для здоровья не приносит излишний вес, если скорректировать риски можно изменением образа жизни, врач не будет рекомендовать медицинское лечение. Но есть ситуации, например, когда стремительно развивается сахарный диабет второго типа, и эти препараты создавались именно для этих ситуаций. Когда остановить и снизить массу тела достаточно быстро просто необходимо. Может быть, там для подготовки к какому-нибудь жизненно важному оперативному вмешательству, когда лишний вес тоже несет риски. То есть для конкретных медицинских целях иногда может быть оправдано, но тогда риск побочных эффектов должен быть гораздо меньше, чем польза, приносимая этим препаратом. Я хочу звярнуць зноў увагу, што нават у гэтым роліку все скончылася ўсё адно кілаграмамі, а не станам чалавека. І у мяне была такая даволі недавно сітуацыя. Я сачыла у тиктоку за чалавекам, ён займаецца спортам, і вось ён худнеў там падаецца некалькі месяцаў на нейкую шалёную колькасць кілаграм. І я глядзела там на яго дыету, на яго практыкаванне, і вось ён кажа: я скончу сваю вот эту практыку пахудзення, у мяне ідэальны вес 97 килограмм. Я закрываю ТикТок, думаю, у меня идеальная вага. Все. Ну, у меня 97, у яго таксама. І он схуднеў да яе, а я просто молодец. Вось. І я да чаго, што лічба, яна нічога не значыць, калі ў цябе стан іншы. Ну, тут станом, да, конечно, но калі з-за пуза, напрыклад, незручна красовкі зашнуроўваць, ну, блин, ну, это ж таксама, вот, ну, на ўласным досведзе скажу, ну, просто тупо незручна. Все одно я про тое, што вось як бы калі ў цябе пуза это одна гісторыя, а калі ў цябе заветная лічба это зусім іншая. Ну, конечно. Права, безумоўна, бо, дарэчы, якраз як трэнер скажу, там, як толькі прыходзяць по першасці дзяўчынкі ў залю, яны табе называюць лічбу. Я хочу важыць 50 кіляў. Вот хочу вас бачыць на вагах 50. Конечно, ўжо там праходзіць праз некалькі месяцаў, змяняецца, але, ну, гэта звычайнага чалавека. Хочу важыць 50. Гэта 50 кіляў, яны могуць быць просто, ну, ніяк не прывабныя, а могуць быць там 80. Вот як в той рэкламе, да, хутка схуднець без жорсткіх дыетаў і цяжкіх трэніровак. Слухайте, ну, давайте так. Па-першае, ну, адзінае, што я прамовлю зараз пра здаровых людзей, у якіх там няма цяжкіх хранічных захворванняў, захворванняў гарманальнай сістэмы і так далей. В прынцыпе, ёсць, ну, это не секрет полішинеля. Па-першае, трэба займацца спортам і трэба ведаць, прычым трэніроўкі не вінны быць жорсткія. Просто трэба ведаць, што калі на цябе ёсць цяглічная вага, не залежно, што там жанчына ці мужчына, яна табе дапамагае паліць энергію. То бок не трэба баяцца набраць пару кіляў вагі, ты зможаш за кожа гэтага павысіць там і свой калараж дзённы. Па-другое, ніякіх дыетаў. Вось я маю на увазе, можа ёсць людзі, на якіх это натуральна, таму там вегетарыянцы, ну не ядуць мяса, просто норм. Ці там, ну, не любіце салодкае, з дзяцінства не любіце і ўжо адвыклі ад яго. Дыетаў не трэба, але, як спадарня Майя сказала, ўсё правільна. Просто дэфіцыт калорыяў. І, канешне, калі ты займаешся спортам, прыблізна намагацца есць патрэбную колькасць бялкоў, жыроў, тлушчаў да вугляводаў, да, то вот такі ёсць адсотак. І трэцяе, трэніроўкі не вінны быць на смерць. Ты якщо пачынаеш там хадзіць, там, асабліва як у нас мужиков здаецца, ты ў 40 прыходзіш, пуза появілася, а вось я ў 18 футбол ганяў, і ты там праз 2 гульні у тебе там бурсіт, там нечто, суставы пачынаюць, ну, ўжо 40, все. І вага ўжо 2 разы боль, просто цяжэй гэта насіць. Але лепей рэгулярна. Вось таму
Не трэба дыетаў. Спорт, цягліцы дапамагаюць трымаць сябе в прынцыпе у форме і дазваляць сабе большае. І трэніравацца так, каб гэта было ў задавальненні. Па-першае, гэта павінен быць той від спорта, які табе... Ну, не ўсім гэта мацоўня, Валюсь, ну не ўсім. Не трэба тады. Дякую. Бо для мяне мацоўня это самая страшная гісторыя. Калі ты прыходзіш і кожны дзень робіш адно і тое ж, мне падаецца, ты можаш і ашалець. А там не трэба рабіць адно і тое ж, гэта таксама важна. Ну, кажу, справа тэхнічная. Ну, камусь, напрыклад, чым я, напрыклад, не камандны гулец. Мне там баскетбол і футбол і ўсё гэта, мне там, ну, самая камандны від спорту, што я магу, гэта нейкі там спарринг, напрыклад, там адзін-адзін з кім-нибудь, сам-насам. Па-першае, який класны спосаб камунікаваць там з сябрамі, знаёміцца з новымі людзьмі. Это можа футбол, гэта можа быць нейкая нават сумесная прабежка з кімсьці. Зараз людзі там бегаюць па там невялічкімі групамі. Йога, пілатес. Чаму не? Не трэба прымушаць сябе, не трэба абіраць там нейкі від спорту, бо вам так сказалі, ці вы думаеце, што тая мацоўня эфектыўней, напрыклад, заводнае пола. Калі вы яе терпець не можаце, яна будзе нашмат меней эфектыўная. Па-першае, для вашага псіхалагічнага стана, а праз яго і для вашага фізічнага стану таксама. І калі, вяртаючыся да пытання, вот, з якога мы пачыналі гэтую праграму, вось гэтай падрыхтоўкі да лета. Павел, з вами мы зараз про гэта яшчэ пагаворым. Жанна, вот просто да вас такая звычайная рэч. Вось увогуле, калі мы про гэты бодзі-пазітыў гаварылі, да, там ёсць вот эта канцэпцыя, скажем так, падрыхтоўкі да лета і, так бы мовіць, як гэта... Ну, вот вы казалі про непілаванне себе, да, а вот як это, прывесці себе ў парадак ці яшчэ штосьці, як гэта ўвогуле называецца, як гэта правільна акрэсліць? Я вельмі люблю такі фейсбучны мем. Там стаіць такі тоўстенькі коцік, і написано, як падрыхтавацца да пляжнага сезона. Не, як падрыхтаваць фігуру да пляжнага сезону. У тебя ёсць фігура? Так, значыць, ты гатовы да пляжнага сезона. Такі добры падыход, я лічу. Ну не, в бодзі-пазітыве, натуральна, няма такога паняцця. Але, магчыма, яшчэ добра будзе, калі я скажу, што ёсць яшчэ такое, ну, не адхіленне ад бодзі-пазітыва, а я думаю, што нават дадатак і працяг бодзі-пазітыва, бодзі-нейтральнасць. Бодзі-пафігізм. Не-не-не, бодзі-нейтральнасць, гэта прыкладна пра тое ж самае, што трэба адчапіцца ад людзей, ад сябе, у тым сэнсе, што з крытыкай адчапіцца. Але там з пытання пра выгляд і вагу больш прынята думаць пра самапачуццё. То бок пра тое, як ты адчуваеш рух, як ты адчуваеш сваё цела, што табе падабаецца, што у такой форме ці ў сякой форме, як ты функцыянуеш і ці табе з гэтым добра. Вось трымаць фокус на гэтым. Не на тым, як гэта выглядае, ці колькі гэта важыць, ці яшчэ меней, што там іншыя пра гэта думаюць, а менавіта пра тое, як ты гэта адчуваеш. Каб ты хадзіў у тую сілоўню, ці на той баскетбол, ці на тыя танцы, выключна для таго, як табе класна там сябе адчуваць. Ад таго, што ты там можаш, ці чаго ты там дасягнуў, але не ў сэнсе, якім я стаў для іншых, а ў сэнсе, як вось мне падабаецца нешта рабіць, як класна, можа, адчуваюць сябе мышцы пасля нагрузкі, як маё пачуццё ў басейн і гэтак далей. А дзе, дарэчы, мяжа тады паміж вось бодзі-пазітывам і нармальным успрыманнем, ну, вот рэальнай хваробы, да, калі, ну, ты бачыш то, што чалавеку, ну, умоўна кажучы, кепска, да, а ён рэальна думае, што яму не кепска і сцвярджае, што гэта нармальна. Ну, вот, хаця зразумела, што, ну, я не ведаю, там, 150 кілаграм для чалавека без захворванняў, ну, верагодна, што гэта ўсё ж такі нейкія наступствы будзе мець. Я вам на сваім опыце скажу, што 150 кілаграм могуць быць вельмі-вельмі рознымі. Можа быць 150 кілограм, калі ты ўстаць не можаш і не можаш больш за 20 хвілін хадзіць па вуліцы, мой быў стан, і 150 кілограм, калі ты накачаны трошку, тебе функцыянуюць мышцы, табе лягчэй гэта ўсё пераносіцца у адной і той жа вазе. То бок не ўсё залежыць ад вагі, а шмат залежыць яшчэ, што пад гэтай вагой, што пад гэтым тлушчам, ці ў цябе там ёсць мышцы, ці атрафія мышцаў, ці ты рухаешся, ці ты не рухаешся. Сапраўды ёсць нават такое паняцце, як
ці прынамсі абмяркоўваецца у Нямецчыне на захадзе апошнія гады здаровы тоўсты чалавек. Бо гэтая з'ява сапраўды ёсць. Калі прыходзіць чалавек, ну, у якога там кажуць рызыкі, у вас рызыкі, але гэтыя рызыкі яшчэ не наступілі, магчыма, наступяць, але іх даволі доўга няма, ну, то бок, калі чалавеку 40, і ён даўно у вялікай вазе і ходзіць кожны тыдзень у басейн і займаецца нечым, і у прынцыпе яго ўсе паказнікі, там, пачынаючы ад сахара і сканчваючыся вытрымкай, поднагрузкой, и сердце, и все такое. Ён ну, просто здоровый. Няма да чаго дачапіцца, просто у меня, сапраўды, ёсць такі сябра. Я на яго шмат гадоў гляджу. Ён такі, ну, крыпыш, ён вельмі шмат важыць, але яго вага — это не тое самае, напрыклад, што моя вага. Я, ну, не вельмі фізкультурны чалавек, для мяне это ўсё цяжка. І вытрымкі, і ўсё такое, у меня няма, шмат захворванняў, гэта так далей. Гэты, ну, такі здаровы пупсик, нічога яму не робіцца, некалі быў худы, потом набраў. Вось гэтыя людзі ёсць, і калі чалавек кажа, што яму добра, не трэба сапраўды заўсёды думаць, што это ён проста апраўдваецца, ці ён мыліць вочы, ну, бо можа яму сапраўды добра. Разумееце, тоўсты чалавек — гэта апошні чалавек у нашым адукаваным свеце, якога яшчэ можна вінаваціць у тым, што ў яго такі стан. То бок, цемнаскурага чалавека ніхто не вінаваціць тым, што ён цемнаскуры. Ну, калі вы адукаваны ліберальны культурны чалавек сёння, да? Чалавека з інваліднасцю ніхто не вінаваціць, што ў яго інваліднасць. А ў чалавека, які хварэе ракам, таксама яго ні ў чым не вінаваціць. Ну, гэта фізічны стан. І, можа, таксама там ёсць у яго нейкія там былі прадпасылкі, ці нешта ён не так зрабіў. Хутчэй за ўсё, да яго не дакопваюцца. Дакопваюцца толькі да тоўстых, бо яны 100% лічацца. Калі ты тоўсты, ты сам вінаваты, а калі ты вінаваты, то грамадства будзе цябе кляваць. А грамадству павінна быць у гэтым сэнсе начхаць. Чалавек звычайна сам ведае, што яму рабіць са сваім целам і гэтак далей, і сам павінен вырашаць, як дарослы, адукаваны чалавек. Але правы яго павінны быць такія ж, як у ўсіх. Як у чалавека з інваліднасцю, як у чалавека без інваліднасці, як у рудога, як у бландына, як у высокага, як у маленькага, як ва ўсіх. Слухайте, ну, ведаце, я, в принципе, у концепції я погоджаюся, але треба знати, що, по-перше, якщо чоловік, ось який там, ну, за лишньою вагою, да, ну, толстий, як ви зараз сказали, як він не має, ну, фізичних захворювань, які йому дозволяли там прийти, може бути, у більш приймальну там для працедавця форму, ви самі розумієте, працедавця, я б можу зрозуміти, я сам, до речі, якраз представляю, напевно, толстеньких, чим стройненьких, ось, але працедавця бере чоловік, який буде частіше хворіти. Ну, частіше хворіти, наприклад, просто навіть візуально. Там приходить там товстенький, з одишечкою, красненький, зрозуміло, що у нього буде тиск, він буде там частіше брати больничний, працедавця, ну, як по логіці. Я б так само, коли б я платив гроші, я б хотів мати такого працівника, який буде на мене як мога більш комфортний. Не тому, що мені на нього глядіти приємно чи неприємно, да? А менавіта з копії гледжання, ну, бізнесу. Якщо, до речі, як я чув, я не моцно розбираюся у бодіпозитиві, але, ну, що першопочатково, це якраз починався рух з того, що люди, у яких є ніякі хвороби, які не дозволяють їм, ну, мовно кажучи, виглядати там в стандартних рамках ніяк виглядати, да? Бо там, зрозуміло, люди там з проблемами з гормональною системою, щитовидна залоза, там все такое, ну, ти там просто вагу свою, ну, особо не проконтролюєш, да? Тому, але, ну, до їх там ти поставилися, нажрав. Ось, але, в принципі, так, безумовно. Всі, звісно, всі здорові, адекватні, адуковані люди, усіх гендерів, усіх там кольорів, вони мають рівні прави, ну, добре, я думаю, мало хто буде сперечатися. Вось на гэтай пазітыўнай ноце мы, паважанае гаспадарства, і скончым сённяшнюю праграму і сезон плану Б. Давайте падзякуем нашим спікерам. Увесь гэты сезон вы глядзелі ток-шоу «План Б». З вами быў Зміцер Міцкевіч. Будьце здаровыя і змагайцеся.